Допомогою Божої ласки починаємо розважання над мукою нашого Пана Ісуса Христа. Ахвяруем Его небесному Отцу на прославление и хвалу Его наибоской величи, покорно дякуючи за великую и надзвичайную любовь до человека, за то, что спаслав своего Сына, как терпел за нас жахливые покуты и принял смерть на крыжи. Гэтае разважанне ахвяруем таксама дзеля ушанавання Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Балеснай Божага Сына, а таксама на ушанаванне святого Юзафа і тых святых, якія асабліва пабожна ушаноўвалі муку Хрыста. У гэтай апошняй частцы будзем разважаць аб тым, што Пан Езус выцерпеў ад хвіліны укаранавання ажно да цяжкага скону на крыжы. Усе цярпенні, кпіны і крыўды, якія Ён зносіў, ахвяруем за грэшнікаў, каб Збаўца абудзіў іхнія заблуканыя сэрцы і натхніў іх да пакаяння і жыцця ў праўдзе. А таксама будзем маліцца за ўсе душы, якія церпяць у чыстцы, каб прытасцілы Езус пагасіў сваёй крывёю агонь іхніх мук. Будзем таксама прасіць Пана, каб Ён і нам у хвіліну нашай смерці даў ласку скрухі за грахі і дапамог вытрываць у надзеі да апошняй хвіліны жыцця на гэтым свеце.
duszy na pakurzenie Jezusa. Rozmowa duszy z Maciej Bolesnej.
Panie Boże, my z wierой wyznają, что Jezus Chrystus, jaki narodził się dla nas z Dziewy Maryi i był zamuczony na krzyżu, присутничая в Najświętейszym sakramencie. Дозволь нам черпать з этой Божьей крыницы плоды вечного збавлення. Праз Христа Пана нашого.
ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Так вас усіх, дорогі брати і сестри, на сьогоднішній Евхаристії недільній, третю неділю Великого посту. Сьогодні будемо слухати слова одної з найважніших сторонок Старого Заповіту, коли Моїсей почує своє ім'я. І ще не буде відати ім'я того, хто його кличе, хто до його звертається. Але потім Бог перший раз в історії збавлення об'явить своє ім'я. Скаже, я єсть. Я єсть, який єсть. Я присутний. Дорогі брати і сестри, кожна Евхаристія і сьогоднішня являється тим моментом, тим часом, коли Бог об'являє своє ім'я. Я присутний. Я єсть серед вас. Єсть у твоїм житті. Не вір тому, що злий дух хоче сказати, що мене нема, що я далеко, що я люблю, не цікавлюся. Я єсть, я присутний. Тому сьогодні, хочемо стаючи особливо в Божій присутності, усвідомляючи собі цю правду, почути так само слово з Євангелія, коли Пан Єсус запитається про приповість про смоковницю. Запитається про плоди. Які плоди твоєго життя? Смоковниця вже 3 роки не видавала плодов. Це дерево, яке вельми плодовите. Бог терпливо чекає нашого навертання. Тому ми тепер так само разом в цій Евхаристії прославимо Пана Бога, а на початку покоримо наше серце, перепрошаючи за наші грехи. Сповідаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Серед наших інтенцій сьогодні довіряємо Пану Богу усі справи милосердності, які чинить Костел в цьому часі. Сьогодні третя неділя, неділя Каритас. Молимося в усіх тих справах, які чинить Костел, так само праз Каритас, про цю доброчинну організацію. І за всіх людей, які в цьому часі чинять милосердність до ближнього. Эту Евхаристию дарую за померлых, за святой памяти, за померлую Эмилию Савинскую, доверяючи її Божій милосердності. Божа криниця всялякая милосердности и добрыни Ты нам дал, як леки от греху, пост, молитву и добрые учинки. Спогадно прими признание у нашей слабости. А коли мы падаем под тяжером нечистого сумления, нехай завсёды подымає нас Твоя милосердность. Праз Пана нашего,
Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог, праз усе веки вечные. Читання книги Заходу. У тыя дні. Моисей пасвіў овечак цесця свайго Йотры, святара Мадыянскага. І завёў ён овечак далёка ў пустыню, і прыйшоў да гарэба Божай гары. І з'явіўся яму анёл пана ў полымі агню сярэдзіне цярновага куста. І бачыў ён, як куст палаў агнём, але не згараў. І сказаў Моисей: «Падыду я бліжэй і пагляджу на гэтую вялікую з'яву, чаму куст не згарае». Убачыў пан, што ён наблізіўся, каб паглядзець, і паклікаў яго з сярэдзіны куста, кажучы: «Моисей, Моисей». Той адказаў: «Вось я». І сказаў Бог: «Не набліжайся сюды, здымі абутак з ног тваіх, бо месца, на якім ты стаіш, гэта святая зямля». І сказаў яшчэ: «Я Бог айца твайго, Бог Абрагама, Бог Ісака, Бог Якуба». І схаваў Моисей твар свой, таму што баяўся паглядзець на Бога. І сказаў пан: «Я добра бачу пакуты народа майго ў Егіпце, я чуў крык ягоны з-за прыгнятальнікаў яго, я ведаю яго цярпенне. Таму сышоў я, каб вызваліць яго з рукі егіпцянаў і вывесці яго з гэтай зямлі ў зямлю добрую і прасторную, дзе сочыцца малако і мёд». І сказаў Моисей Богу: «Вось я прыйду да сыноў Ізраіля і скажу ім: Бог айцоў вашых паслаў мяне да вас. А калі яны спытаюцца ў мяне, якое ў яго імя, што мне адказаць ім?» Тады сказаў Бог Моисею: «Я ёсць, які ёсць». І сказаў: «Ты скажаш сынам Ізраіля, які ёсць, паслаў мяне да вас». І гаварыў далей Бог Моисею: «Ты скажаш сынам Ізраіля: Пан Бог айцоў вашых, Бог Абрагама, Бог Ісака і Бог Якуба паслаў мяне да вас. Гэта імя маё навекі, і гэта напамін пра мяне з пакалення ў пакаленне». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Милосердный есть Пан и ласкавый, Милосердний есть Пан і ласкавий. благослови душа моя Пана, и все нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Его добродействы. Милосердний есть Пан і ласкавий. И Он отпускает все беззакония твои, и вылечивает все твои хворобы. И Он житье твое ратуя от згубы, литостью и милосердностью тебе коронует. Милосердний есть Пан і ласкавий. Пан здійсняє справедливость, и правосуддя всіх принижених. И Он показал шляхи свои Моисею, сынам Израиля, дети свои. Милосердний есть Пан і ласкавий. Милосердный есть Пан и ласкавый, долготерпливый и шмат
Господь милостивый, бо як высоко взносится небо над землею, настолько великая милосердность Пана до тих, хто его боится. Первое послание святого апостола Павла до Коринфянам. Не хочу, браты, каб вы не ведали, что айцы наши усе были под воблаком, усе пройшли праз мора, усе хрестились за Моисеем у воблаку и у моры, усе ели тую самую духовную ежу, усе пили той самый духовный напой, бо пили с духовной скалы, что сподорожничала им, а скалою был Христос. Аднак большасць з іх не упадабаў Бог, таму яны былі загублены ў пустыні. Гэта адбылося як прыклад для нас, каб мы не пажадалі благога, як жадалі яны. Не наракайце, як некаторыя з іх наракалі і загінулі ад згубіцеля. Усё гэта здарылася з імі, як прыклад на будучыню, бо напісана дзеля павучэння нам, якім выпала жыць у канцы вякоў. Таму здаецца, што ён стаіць, няхай глядзіць, каб не упасці. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Хвала Тебе, Слово Божие. Пане, Ты соправдный збавца свету, дай мне живой воды, каб нам не прагнуть. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Луки. У той час прыйшлі некаторыя і расказалі Езусу пра галілеян, кроў якіх Пілат змяшаў з іх ахвярамі. Езус адказаў ім на гэтае: думаеце, што гэтыя галілеяне былі большымі грэшнікамі за ўсіх галілеян, бо так пацярпелі? Не, кажу вам, але калі не пакаецеся, усе таксама загінеце. Думаеце, што тыя 18, на якіх звалілася сіламская вежа і забіла іх, былі больш вінаватыя за ўсіх людзей, якія жылі ў Єрусаліме? Не. Але кажу вам, калі не пакаецеся, усе таксама загінеце. І расказаў вось якую прыпавесць. Адзін чалавек меў у вінаградніку сваім пасаджаную смакоўніцу і прыйшоў шукаць плоду на ёй, і не знайшоў. І сказаў вінаградару: вось я 3-й год прыходжу шукаць плоду на гэтай смакоўніцы і не знаходжу. Сячы яе. Навошта яна займае зямлю? Але той сказаў яму ў адказ: пане, пакінь яе на гэты год. Я абкапаю яе і абкладу угнаеннем. Можа, прынясе плод у будучым, а калі не, сячэш яе. Это слово Пана.
настали на третью неделю Великого Поста, на национальный день Каритас. Дорогие браты и сестры, с вами переживаем черговий Великий Пост. Як вядома, гэта асаблівы час магчымасцяў для ўзбагачэння свайго духоўнага жыцця. Прыбываючы ў набажэнствах, прыступаючы да святых сакраментаў, мы надаряемся Божай ласкай, становімся моцнымі духоўна. Каб адкінуць далей ад сябе подступы злога духа, мы звяртаем сваю увагу на добравольнае адрачэнне ад нейкіх прыемнасцяў, посцем. Аднак мы дакладна ведаем, што, каб быць сапраўдным хрысціянінам, дастаткова толькі прысвячаць свой час на малітву і посціць. Неабходна таксама праяўляць любоў, міласэрнасць і спагаду. Папа Бенедыкт XVI ў энцыкліцы «Бог ёсць любоў» піша: «Любоў да бліжняга, якая грунтуецца на любові да Бога, з'яўляецца перш за ўсё абавязкам кожнага веруючага, а таксама абавязкам усёй касцёльнай супольнасці на кожным яе ўзроўні. Любоў – гэта наш святы абавязак. Гэта таму, асабліва падчас Вялікага посту, мы разважаем пра яе на парафіяльных рэкалекцыях. Пра гэтую любоў нам нагадваюць святары падчас казанняў. Яскравым прыкладам ахвярнай любові да бліжняга з'яўляецца святая маці Тэрэза з Калькуты. Папа Францішак пажадаў, каб яе ўспамін адзначаўся ў каталіцкім касцёле 5 верасня. Гэтая святая праз сваё няпростае служэнне паказала, як любіць бліжняга, нават калі ён адкінуты ўсім грамадствам. Пост без міласэрнасці – гэта нішто, казаў святы Аўгустын. У трэцюю нядзелю Вялікага посту па ўсёй Беларусі ва ўсіх парафіяльных супольнасцях адбываецца збор сродкаў на патрэбы Каритас. Каритас – гэта касцёльныя структуры ў нашых дыяцэзіях, якія адказваюць за арганізацыю і рэалізацыю дапамогі тым, хто найбольш гэтага патрабуе. Мы ведаем, што вы, дарагія браты і сёстры, стараецеся ў сваім жыцці штодзённа дапамагаць тым, хто ў патрэбе. У многіх з вас з гэтым звязана і ваша праца. Таму сёння хочам сказаць, што дзякуючым тым, хто праз сацыяльнае служэнне дапамагае адзінокім, пакінутым, хворым і бедным людзям. Шчыра дзякуй выказваем вам, дарагія браты і сёстры, за вашы ахвяраванні, якія складаюцца на патрэбы Каритас. Усе гэтыя сродкі накіроўваюцца на арганізацыю дабрачыннай дзейнасці каталіцкага касцёла ў Беларусі. Разам з каталіцкімі замежнымі фондамі у 2024 годзе нам у Беларусі ўдалося дапамагчы больш чым 46 тысячам чалавек. Гэта перадусім людзі з інваліднасцю, старэйшыя і адзінокія асобы, шматдзетныя сем'і і людзі без пастаяннага месца жыхарства. Гэтая дапамога стала рэальнай толькі дзякуючы вашаму добраму сэрцу і дапамозе нашых братоў і сясцёр католікаў з іншых краін. Канешне, у параўнанні з мінулымі стагоддзямі сучасныя грамадствы пайшлі далёка наперад у сацыяльнай дапамозе людзям. Сёння нашмат прасцей атрымаць якасную медычную дапамогу. Існуюць дамы для застарэлых, інтэрнаты і прыёмныя сем'і. Аднак ніводная інстытуцыя не заменіць чалавеку чулага і любячага сэрца. Праявіць сваю міласэрную любоў можна вельмі малым коштам, або зусім бясплатна. Дастаткова цёплага слова, звычайнай увагі ці проста размовы. Давайце азірнёмся навокал. Можа, хтосьці зусім адзінокі сярод нас. Можа, хтосьці не можа справіцца са сваім прыгнечаным станам. Мы ўсе хочам быць любімымі і заўважанымі, як дарослыя, так і дзеці. Няхай у гэты святы час пакаяння і навяртання у нас будзе больш братняй любові і міласэрнасці. У сваім пасланні на Вялікі пост 2025 года святы Айцец Францішак нагадвае нам, што хрысціяне пакліканы падарожнічаць разам, а не як адзінокія падарожнікі. Дэвіз юбілею гэтага года «Пілігрымы надзеі» прыпамінае нам, што нашае жыццё – гэта таксама пілігрымка. Давайце ісці ў гэтай пілігрымцы разам, дапамагаючы тым, хто стаміўся, хто паранены, хто блукае на шляху. Няхай Панна Марыя, Маці надзеі, заступаецца за нас і суправаджае нас у нашай жыццёвай вандроўцы.
давяючыся вашим малітвам, дырэктары Карітас Беларусі. Сённяшнія ахвяраванні, які будуць збіраны падчас святой імшы, будуць ахвяраваныя на патрэбы Карітас, на патрэбы гэтых спраў міласэрнасці. Тому гэта адна з магчымасцяў, які спосаб можам паўдзельнічаць таксама у гэтых справах любові, міласэрнасці, арганізаваных менавіта праз гэтую арганізацыю каталіцкага касцёла Карітас. А цяпер вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Отца Всемогутного, Стварителя неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Jesуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Отца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрес, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, яго владарству не будзе канца. Веру Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амин. Odpowiedni dla покаяння і навяртання час. Узнесем наши покорные просьбы до милосердного Бога. Молимся за святый костел, каб ён быў знаком Божьего владарства, якое наблизилось до нас. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за кіраўнікоў Украины, каб Пан Бог адкрыў іх мудрасцю ў выкананні іхніх абавязкаў. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об навяртанні грэшнікаў, каб яны паспелі пакаяцца і атрымаць Божие прабачэнне. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за памерлых, каб Бог прыняў іх у сваё владарства. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут сабраных, каб за наши добрые учинки Бог дал нам вечную узнагароду. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о ласку пробачення греху і життя в Божому владарстві до померлої Емілії Савінської. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За всіх супрацовників, волонтерів і доброчинців доброчинної організації Карітас у всіх тих справах, які чинять ця організація, з тих людей, яким так само спішуть з допомогою. Просимо дар Божого благословення і опіки Найсвятейшої Панни Марії. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, со скрухою в серцях мы доручаем Тебе наши просьбы и сподяемся, что Ты ласкаво их выслухаешь. Праз Христа, Пана нашего. Амин. Спилбова 201. Дай силы, годи,
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу я хвяру. Принял Бог Отец, кучи могутная. Пан Бог прими ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, враз эту ахвяру очисти нас от провина. Ласкаво просим Тебе, дай нам силы, как мы охотно прощали братам нашим. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб вы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты даеш нам асаблівы час ласкі і аднаўлення, каб мы ачысцілі нашыя сэрцы ад неўпарадкаваных схільнасцяў і сярод зямных справаў дбалі найперш пра вечнае збаўленне. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разом з ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Хосанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоє створення, бо про Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, действенною моцею Духа Святого, Ты ўсё оживляешь и очвячаешь, и неспынно збираешь народ свой, как от усходу солнца до заходу, славу имени Твоему чистую ахвяру. Таму у єдності з усім Костьолом, у перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, прос Христа покорно молить Тебе, Пане. Освяти мocою Духа Твоего Тыя дары, які ми прийняті Тебе на ахвяру, каб стали сеяні тілом і кров'ю Сина Твоего, нашого Пана Ісуса Христа, який нам наказав здійсняти ту таємницю. Він у тую ноч, коли був видатен, узяв хліб і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і еште з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich i podziaku Tobie składający błogosławił i podał swoim uczniom, każuczy: «Берите i picie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka jest za was i za mnogich będzie pralita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć». Великая таямница веры. Смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престя в хвале. Panie, wspominając zwałczую muku Twojego Syna, a tak samo Jego cudowne woskreślenie w niebowszęście,
І чекаючи його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі ту живу і святу ахвяру. Уздань просим на дар Твоего Костела, и прими его як ахвяру, якою Ты пожадал быть милостивым. Дозволь, как мы взмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрывать спадщину с выбранниками Твоими, набежно святейшей Панной, Богородицей Марией, святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святым Яном, святым Максимiliaном и всеми святыми, про заступництво яких мы сподіваємося на Твою неоступную допомогу. Просим Тебя, Пане, нехай эта ахвяра нашего поєднання принесе всему святу супокой и избавление. Будь ласкаво мацовать веры и любови Костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим Папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, с усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсеяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов и сестер, и всех, кто у ласцы Твоей отошел с этого света. Милостиво прими благодатство Твое, где и мы сподеемся быть, как разом с ними, завсёды радоваться Твоей хвале, през Христа нашего Пана, през якого одорваєш свет усялякими добротами. Раз Христа с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз все веки вечные. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от душевного слова, дай ласкаво упокою дни наши, поможи нам в гросадности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христу, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно з Твоєю волею дати цього супокоєм єдності. І живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана, нехай завсёди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Змилуйся над нами,
во что их то бере на себе грехи свет. Благословленные, покликанные на вечеру Ягоду. Я не варты, а ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Вербій знаходить собі дома, ластовка гнездо, где кладзе птушанятов своих. При алтарах Твоих, Пане войсков небесных, Владару мой и Боже мой, счастливые тые, кто живе у доме Твоим, Пане, и ке неспынно будут хвалить Тебе.
радуйся. Panie nasz Boże, że na ziemi Ty dajesz nam chleb eucharystyczny, jak zadatek chwały niebiesna. Покорно Ciebie prosi, kab plon tej tajemnicy проявлял się w naszych uczynkach. Przez Chrysta, Pana naszego. Дорогі парафіяні, шановні гості, віримо на третю неділю Великого посту. Щиро дякуємо за супольну молитву сьогоднішню, саме складне ахвярування, які сьогодні будуть призначені на потреби Карітас. Дякуємо за всіляку оказану допомогу і служення. Минулим тижні так само за ахвярування на будову костьола. Хай добра Бог знагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потребними ласками. У літургії костьола на цьому тижні відзначаємо у вівторок 25 Сакавіка урочистость звеставання Пана. Эта урочистость у літургічному календарі не з'являється обов'язковою, тому вірники не мають обов'язку уділу святої імши. Так само устримання до виконання необов'язкової праці. Святая імша у нашій каплиці буде у 7 раніці, у 12 ополудні і вечором о 19 годині. В этот день во всех костелах Беларуси отбудется акция «Духовное усыновление», накірована на оборону зачатого життя, якого знаходиться під погрозою знищення. Запрошаємо так само долучитися до этой молитвы. Это молитва на протягу 9 месяцев, кожен день одна таємниця святогорожанця і спеціальна молитва. При виході з каплиці є такі спеціально підрихтовані картки з інформацією, так само за той молитвою. Наприкінці об'явив, коли хтось не має можливості бути на літургії на вівторок і хоче долучитися до духовного усиновлення, то можна це зробити буде сьогодні. А хто може тоді у вівторок? В нашей каплице в часе Великого Поста отбываются покутные набоженства, песни жальбы, крыжовый шлях отбывается в пятницу, 10:30 о 19 године, а для детей, з уделом детей у субботу о 13 године. На этом тижні, у п'ятницю 28 Сакавіка, запрошаємо хор Ефата приготувати і прочитати розважання на набоженства крыжового шляху. Великопостные реколлекции, нагадываем, отбудутся с 3 до 6 красовика. Просим запланувати собі этот час. І в часі Великого посту захочуємо всіх поклопотитися про своїх близьких хворих. Коли буде така потреба, запросіть святара з сакраментами у дом хворого. Нагадуємо, що по благословенні митрополита Мінсько-Могилевського щоденно під час Великого посту у 7 костьолах Мінська по черзі відбувається одмислове набоженство з виставленням Найсвятейшого сакраменту, співом традиційних піснів жальби і тематичним розважанням. Подробязності можна знайти на дошці об'яву. Ось так само новий номер часопису «Диалог» запрошуємо до читання католицької преси. І ще дві об'яви. Сердечно запрошуємо долучитися до організації і проведення святочного кірмашу перед Великоднем. Був такий кірмаш, відаємо, потім трошки перепинок, потім ми знову хочемо організувати доброчинний кірмаш з збором хвилювання на будову нашого костьола. Чи зацікавлених, хто хоче допомогти, долучитися до організації, просимо контактуватися з господарнею Людмилою Чагановою, телефону подати на дошці об'яву. Запрошаємо, як ми разом супольно в цей час это подрихтовали, провели так само, а пані Людмила буде координатором этой акції, этой нашого кірмашу, який відбудеться у Пальмову неділю. И еще одна радостная информация. Дня 10 мая 2025 года у архикафедральном костеле ім'яни Святейшої Панни Марії в Мінську планується уділення пресбітерського посвячення диякону Олександру Шиманському. Це наш диакон, який виходить з нашої парафії, і вже будуть святарські посвячення у маї. Тому це радісна новина. І ось так само будемо планувати уділ в этой урочистості. Але так само така просьба, коли хтось ведає про ніякі перешкоди
да удзялення сакраменту пасвячэння, то абавязаны ў сумленні паведаміць свайго пробашча. Усім юбілятам, імяніннікам, адыходзячага тыдня складаем найлепшыя пажаданні здароўя, супакою ў нашых сэрцах і нашых сем'ях, а таксама шматлікіх Божых ласкаў, апекі Марыі, Маці надзеі. Цяпер зробім так, што я прачытаю гэтую форму абяцання духовнага ўстанаўлення, а ўсе, хто хоча далучыцца, хто адчувае жаданне, прагненне, натхнення да гэтай малітвы, інтэнцыі дзяцей, з якіх зачаты, якім пагражае аборт, то запрашаю ў сваім сумленні, ў духу далучыцца да гэтага абяцання, а потым прыводзіць капліцы, можна ўзяць вось гэтую улётку, а таксама запісацца ў кнізе духовнага ўстанаўлення нашай парафіі. Яшчэ раз нагадваю, што будзе таксама гэта ў аўторак, можна таксама далучыцца ў аўторак. Паўстанне. Найсвяцейшая Панна Багародзіца Марыя, усе анёлы і святыя, ідучы за жаданнем несці дапамогу у справе абароны ненароджаных, моцна пастанаўляю і абяцаю, што з дня 25 сакавіка 2025 года ад урачыстасці заставання Пана духоўна ўстанаўляю адно дзіця, імя якога ведае толькі Бог. Каб на працягу 9 месяцаў кожны дзень маліцца аб уратаванні яго жыцця, а таксама аб справядлівым і добрым жыцці пасля нараджэння. Гэтымі малітвамі будуць адна таямніца ружанца, мае добрыя ўчынкі, малітва, якую прачытаю ва ўрачыстасць першы раз. Амен. Прыміце дар Божага благословення. Pan z wami. Боже наш Ojcze, накіроўвай сэрцы Тваіх верных і міласціва адорвай ласкай усіх Тваіх слугаў, каб яны маглі споўніць усе Твае запаведзі, прабываючы ў любові да Цябе і да бліжніх, праз Христа Пана нашага. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь з нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Najświętейшее серце Єзуса, Змилуйся над Анне серце Марії, будь нашим бараном, святий Архангеле Михайле, молися за нас. Співом